Моя думка, в Україні нічого не змінилося, починаючи з 1996 года, коли відбувся антиконституційний переворот. Поэтому гэты выборы, які, так звані вибори, які мяркуецца правесці гэтая групоўка кіруючая у весну 2014 года, я лічу, што ў іх удзел прымаць нельга, бо мы тым самым пацвердзім легітымнасць гэтай кіруючай групоўкі. Я лічу, што актыўны байкот гэта тлумачыць людзям, што нельга хадзіць на гэтыя псеўдавыбары. Яны нічога не дадуць. Бо каго б яны не абралі, ўсё роўна гэтыя так званыя дэпутаты не будуць мець легітымнасці. Трэба на пачатку вярнуць краіну ў канстытуцыйнае поле. Я маю на ўвазе легітымную канстытуцыю 1994 года, а потым уже праводзіць нейкія выбары.